эфіры кароткае выданне навінаў. З вами Юлія Лабанова. Вітаю. Еўразвяз гатовы бясплатна даставіць у Беларусь заходнія вакцыны ад каронавіруса і ўжо мае належныя дозы прэпаратаў. Пра гэта паведаміла кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен. А тым часам Мінздароўя Беларусі выдала дазвол на ўвоз і выкарыстанне ў нашай краіне вакцыны Ковівак расійскай вытворчасці. Сусветная арганізацыя здароўя не прызнала Ковівак, паколькі гэтая прышчэпка яшчэ толькі праходзіць у Расіі трэцюю фазу клінічных выпрабаванняў. Беларускае ж міністэрства аховы здароўя ацаніла яе станоўчай. 300 000 дозаў прэпарату ўжо размеркавала па абласцях. Колькі Беларусі будзе каштаваць гэтая вакцына, не паведамляецца. Вядома, што за Спутнік В Менск заплаціў Расіі $42 мільёны. Дзяржава пабудуе кватэры для міліцыянтаў і вайскоўцаў. Савет міністраў зацвердзіў адпаведную праграму забеспячэння правапарадку. На яе рэалізацыю вылучаць 465 мільёнаў рублёў. Асноўная задача праграмы – стварэнне камфортных умоваў для пражывання працаўнікоў МУС ды іхных сем'яў, а таксама вайскоўцаў унутраных войскаў. Праграма разлічаная на 4 гады, прадугледжвае ўдасканаленне дзейнасці ўнутраных войскаў і органаў унутраных справаў, ды падвышэнне эфектыўнасці кіравання міграцыйнымі плынямі, у тым ліку ў галіне замежнай працоўнай міграцыі. Улады Беларусі ніколі не адновяць зліквідаваныя некамерцыйныя арганізацыі і фонды, заявіў Александр Лукашенко. Маўляў, НДА здраднікам, што планавалі мяцеж, прабачэння не будзе. Ужо закрылі ці застаюцца ў працэсе ліквідацыі больш за 270 няўрадавых арганізацый, сярод якіх таварыства беларускай мовы і таварыства беларускай школы, аб'яднанне прадпрымальнікаў, перспектывы, арганізацыі, што дапамагалі людзям з інваліднасцю. Разабрацца Лукашенко загадаў не толькі з недзяржаўнымі арганізацыямі, але і з дзяржаўнымі службоўцамі. Много у нас руководителей, которые занимают антигосударственную позицию. И что удивляет меня, это больше всего в Минске, руководители учреждений здравоохранения. Уж слишком умных там много появилось. Если ты хочешь быть абсолютно независимым и призывать к санкциям, воевать против власти и прочее, в Литве, в Польше сидят. Там еще есть вакансии. Палітычныя звальненні ненадзейных кіраўнікоў ідуць у Беларусі поўнаю хадою. Гэтак, напрыклад, пустуюць нават топавыя пасады берасцейскага аддзялення чыгункі. Няўжо адным з такіх разумных кіраўнікоў аказаўся і міністр унутраных справаў. Іван Кубракоў адсутнічаў на сённяшняй нарадзе Лукашэнкі, прысвечанай санкцыям. Сімвалізму гэтаму факту дадае інфармацыя ад былых сілавікоў. Ініцыятыва «Байпол» днямі паведаміла, што Івана Кубракова адправяць у адстаўку. Імаверна праз тое, што Кубраков выказваецца супраць планавых масавых звальненняў у шэрагах міліцыянтаў. На пасаду кіраўніка МУС прызначаць ягонага цяперашняга намесніка. Твар жаночых пратэстаў і вядомая блогерка Вольга Такарчук у судзе. Распачаўся працэс паводле заведзеных на яе 3 крымінальных справаў. Удзел у дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак, паклёп і абраза суддзі. Працэс вядзе суддзя Заводскага раёна Менску Алена Капцевіч. Паводле следчага камітэту Вольга Такарчук актыўна ўдзельнічала ў пратэставых маршах у Менску. Раз, два, три! Таксама блогерку вінавацяць, што ў відэароліках, размешчаных на YouTube, яна нібыта ганьбіць сацыяльнага педагога адной з гімназій Берасцейскай вобласці, ды абражае суддзю. Вольга застаецца за кратамі амаль 6 месяцаў. Дома яе чакаюць 2 непаўнагадовых дзяцей. Намесніца дырэктара кампаніі «Техклінк Проект» выйграла суд з працадаўцам, што звольніў яе нібы за прагул 9 жніўня. Кампенсацыя для былой працаўніцы склала 8,5 тысяч рублёў. Насамрэч, жанчына з 9 па 16 жніўня была на бальнічным. Суд партызанскага раёну Менску пастанавіў, што яе мусяць аднавіць на працы, выплаціць ёй сярэдні заробак 8200 рублёў, а таксама маральную шкоду 200 рублёў. Гэтыя сродкі, як паведамілі ў кампаніі, жанчына атрымала, а пасля аднаўлення на працу яна ўсё ж звольнілася, але ўжо паводле пагаднення бакоў. А цяпер інфармацыя і відэа ад нашых гледачоў. Замест празрыстай вады з крана ў жыхароў пасёлку Кастрычніцкі Баранавіцкага раёну цячэ брудная, непрыдатная для карыстання вадкасць. Вось такую ваду дае ЖКХ, пішуць гледачы ў каментары. Усё проста, бяры ды пі. Каб ваша інфармацыя атрымала распаўсюд, пішыце нам у чат-боты і сацыяльныя сеткі. Дасылайце нам відэа, фота і расповеды. Мы абавязкова пакажам. На гэтую хвіліну ў мяне ўсе навіны, а 17 павядзем пра падзеі замежжа. Да сустрэчы.